Вітаю, шановныя сябры. Сённяшняя тэма герояў беларускай гісторыі – гэта кароткі нарыс гісторыі Беларусі Всевалада Ігнатоўскага. Гэта кніга з'явілася ў 1919 годзе, першае выданне, вытрымала шмат выданняў, пра што трошкі далей, але ў гэтым годзе споўнілася 105 гадоў гэтаму выданню. На самом пачатку гэта выданне яно меркавалася як падручнік для школаў, для старэйшых класаў школы, тому што калі мы яго пачытаем, то безумоўна ў малодшых класах гэта яшчэ не можа быць, нават у сярэдніх класах не можа быць. Ну і таксама для той вышэйшай школы, якая планавалася быць заснавана ў Менску. Таму што 19-й год гэта час, калі ішла актыўная праца над стварэннем беларускага універсітэту. Яна пачалася яшчэ раней, у 18-м годзе, ну і скончылася, як мы ведаем з гісторыі, у 1921 годзе. Всевалад Макарович Ігнатоўскі, прафесійны гісторык, увогуле асоба легендарная. Можа быць, мы трошкі пазней пагаворым пра яго біяграфію, але сёння акрэслім толькі некаторыя моманты ягонага жыцця. Ён нарадзіўся ў 1881 годзе у вёсцы Такары. Сёння гэта Камянецкі раён Берасцейскай вобласці. Ён быў чалавекам, які фактычна ўсё сваё жыццё прысвяціў грамадскім справам. З самага пачатку, ўжо у 20 гадоў ён стаў членам партыі эсэраў, сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Хоць ён паступіў у Віленскую духоўную вучэльню, пасля вучыўся ў Літоўскай духоўнай акадэміі, адкуль быў выключаны за ўдзел у рэвалюцыйным руху. І ўрэшце рэшт ён абраў прафесію гісторыка. Ён паступіў у адну з самых прэстыжных установаў Расійскай імперіі, Санкт-Петербургскі імператарскі гісторыка-філалагічны інстытут. Навучаўся з 1905 па 1907 год, адкуль таксама быў выключаны і ўжо давучваўся ў Дэрбскім універсітэце. Дэрбскі універсітэт адзін з таксама адметных і слаўных у Расійскай імперіі, у тым сэнсе, што ён лічыўся такім нямецкім універсітэтам, які рыхтаваў у першую чаргу пратэстанцкіх пастароў. Такім чынам, вось такая духоўная адукацыя вось у праваслаўных семінарыях, у гісторыка-філалагічным інстытуце і ў Дэрбскім універсітэце, які славіўся такой блізкасцю да пратэстантызму, вось гэта ўсё сфармавала такія погляды, шырокія погляды у Всевалада Ігнатоўскага. У часы пасля лютаўскай рэвалюцыі ён таксама быў чалавекам вельмі яскравым, вельмі адметным. Ён адразу далучаецца да беларускай сацыялістычнай грамады, якая была адноўлена ў 1917 годзе. Ён уключаецца ў беларускі нацыянальны рух левага кірунку. У часы БССР ён быў адным з аўтарам дэкларацыі аб незалежнасці БССР, ці тады ССРБ у 1920 годзе, якая была прынятая 31 ліпеня 2020 году. І вось у гэтай новай дзяржаве, савецкай дзяржаве, ён займае шэраг важных пастоў. Ну, у першую чаргу гэта наркам, народны камісар асветы. Гэта адзін з заснавальнікаў і першы старшыня Інстытуту беларускай культуры. Самае галоўнае, што першы прэзідэнт Беларускай акадэміі навук, першы дырэктар Інстытуту гісторыі Беларускай акадэміі навук, быў нейкі час нават наркамам земляробства, быў членам ЦВК, Цэнтральнага выканаўчага камітэту, бюро ЦК КПБ і гэтак далей. Ён быў чалавекам, які стаяў ля вытокаў беларусізацыі, палітыкі беларусізацыі 20-х гадоў і быў тым, каго называюць нацыянал-камуністам, разам з Зміцерам Жалуновічам, Язэпам Лёсікам і іншымі такімі вядомымі беларускімі нацыянальнымі дзеячамі, якія зрабілі кар'еру у перыяд беларусізацыі. Лёс яго склаўся трагічна, ён загінуў, но фактычна вымушаны быў скончыць жыццё самагубствам 4 лютага 1931 году. Калі пачаліся ганенні сталінскія на беларускую нацыянальную інтэлігенцыю, ён быў абвінавачаны ў шэрагу такіх нацыяналістычных, кажучы той мовай, праяваў і пайшоў з жыцця. Быў рэабілітаваны ў постсталінскі перыяд. На сённяшні момант, безумоўна, памяць пра яго ўшаноўваецца і на Камянеччыне, і ў Менску, Нацыянальнай акадэміі навук. Ён з'яўляецца той асобай, якая складае такі гонар беларускай навукі, гістарычнай навукі у першую чаргу. Ну, дарэчы, калі казаць пра беларускую навуковую тэрміналогію, то ён быў адзін з заснавальнікаў
навуковай беларускай тэрміналагічнай камісіі. Яшчэ ў 1922 годзе, нават ужо ў канцы 21 году эта камісія з'явілася і пачала распрацоўваць беларускую навуковую тэрміналогію. Таму вось Ігнатоўскі быў адным з тых, хто заклаў асновы якраз навуковай тэрміналогіі па гуманітарных навуках. Таму в этом сэнсе, безумоўна, ён асоба такая маштабная, асоба яскравая. Жыццё яго было кароткае, 50 гадоў, роўна 50 гадоў ён пражыў. І разам з тым ён быў тым чалавекам, які здолеў зрабіць вельмі шмат за гэтыя гады. Быў у ссылцы у царскія часы, пэўны час выбіраў свой шлях, як і куды пайсці, урэшце рэшт далучыўся да такога савецкага руху. Але заўсёды меў на ўвазе, што вось гэты рух савецкі ці прасавецкі, ён дасць магчымасць стварыць беларускую дзяржаву. І відавочна з тэксту ягоных гістарычных твораў мы бачым, што ягонай мэтай, марай, напэўна, была вось менавіта такая беларуская Беларусь. Калі казаць менавіта пра кароткі курс гісторыі Беларусі, мы сёння будзем казаць пра першае выданне, гэта 1919 год, год такі пераломны. Калі паглядзім увогуле на перыяд з 1917 па 1921 год, то гэты перыяд мы можам назваць як перыяд беларускага нацыянальнага ўздыму. У тым сэнсе, што распалася расійская імперія, яна знікла, на яе абломках пачалі стварацца многія нацыянальныя дзяржавы. У тым ліку нашы суседзі пачалі будаваць сваю дзяржаўнасць, і палякі, і літоўцы, латышы, эстонцы, украінцы, народы Каўказу таксама пачалі ствараць. У самой Расіі пачалася грамадзянская вайна паміж чырвонымі і белымі. І вось у гэты час пачынаецца вялікі прыток людзей у беларускі нацыянальны рух, у беларускае нацыянальнае адраджэнне. Праца, якая вялася яшчэ ў часы расійскай імперіі, яна не прайшла дарэмна, і вось многія людзі яны далучаюцца да гэтага руху. Ігнатоўскі быў ужо адным з прафесароў Менскага настаўніцкага інстытуту, пачынаючы з 1914 году. Пасля ў 1918 годзе, калі Менскі настаўніцкі інстытут ён вяртаецца з Ярослаўля у Менск назад, ён становіцца рэктарам гэтага інстытуту. Таму вось падручнік па гісторыі быў для яго не толькі тэарэтычнай, але і практычнай патрэбай. Таму вось гэта выдаецца. Ну і пры тым, што мы павінны разумець, што 19 год гэта год, калі змяняецца ўлада. Адбываецца такі вось пераход ад Беларускай народнай рэспублікі, там праз нямецкую ўладу да савецкай улады, пасля савецкую змяняе польская ўлада. І гэта час такіх вось вялікіх грамадскіх пературбацыяў. Разам з тым беларускія настаўнікі імкнуцца вучыць беларускіх дзяцей. Фармуецца такая каманда па стварэнні беларускага нацыянальнага універсітэта. І гэта праца не перапынялася. У самыя цяжкія часы, у самыя непэўныя часы, калі не зразумела, што будзе заўтра, ну нават не тое, што заўтра, што будзе увечары, калі раніцай чалавек прачынаецца, не зусім разумее, што будзе ўвечары, нават якая ўлада будзе ўвечары. У гэты час беларуская нацыянальная інтэлігенцыя не перастае працаваць над стварэннем інстытуцыяў, якія будуць рабіць сваю работу па выхаванні беларускай моладзі. І выкладанне гісторыі было адным з ключавых выклікаў, таму што беларускамоўных падручнікаў, скажем так, апроч кароткай гісторыі Вацлава Ластоўскага, іх проста няма. Ну і пры тым, што яна ж не поўная, кароткая гісторыя Беларусі Ластоўскага, ну і яна даволі нарысная. Сістэмная выкладзеная гісторыя Беларусі выдадзенай вялікім накладам таксама няма. І вось Ігнатоўскі якраз пачынае яе пісаць. Пачынае ён з уводзінаў, уводзіны, якія акрэсліваюць маштаб, скажем так, беларускага народу. Там вельмі цікавыя моманты. Ён увогуле пачынае словамі Янкі Купалы. Падымайся з нізін, сакаліна сям'я, над крыжамі бацькоў, над курганамі, занімай Беларусь, маладая мая, свой пачэсны пасад між славянамі. Вось у такім варыянце ён цытуе верш Янкі Купалы «Маладая Беларусь» і з гэтага пачынае сваю працу па гісторыі. Ён кажа, што мы прывыклі лічыць, што Беларусь гэта маленькі народ, маленькая нацыя. Але калі мы паглядзім на тыя народы, якія вакол нас, то і зразумеем, што не такая яна і маленькая. Маленькая яна здаецца, калі мы параўноўваем яе з вялікай Расіяй, напрыклад, ці з Кітаем, ці з Великабрытаніяй, з усімі яе калоніямі. Тады Беларусь сапраўды маленькая. Але калі параўнаць яе з суседнімі народамі, ён кажа, напрыклад, вось, за нас большыя толькі украінцы. Украінцы там маюць 8
800 тысяч квадратных километров, там 45 миллионов народа, а у нас вот 300 тысяч квадратных километров и 14 миллионов народу, вот он так лічыць колькасць беларусаў. Пазней, правда, у іншых сваіх статыстычных нарысах і статыстычных звестках, якія ён прыводзіць, ён кажа, што ўсё ж беларусаў 10 мільёнаў народу. Мы значна большыя за Літву, Латвію, Эстонію, мы большыя за Арменію, Азербайджан і па плошчы і па колькасці насельніцтва. Мы большыя за Данію, Швейцарію, Галандыю. І таму Беларусь такая даволі значная еўрапейская краіна. І ён таксама кажа, што адным з найвялікшых такіх выклікаў ёсць тое, што беларусы мала ведаюць сваю гісторыю. А чаму беларусы мала ведаюць сваю гісторыю? Таму што ў школах у часы расійскай імперіі гісторыя Беларусі не выкладалася як прадмет, і, як ён кажа, мы вучылі ў асноўным такую агульнарускую гісторыю ці сусветную гісторыю, у асноўным гісторыю заходніх краінаў. Але гісторыю Беларусі проста не вывучалі. Таму беларус, які мае за плячыма вялікую гісторыю, велічную гісторыю сваіх продкаў, ён яе проста не ведае. Таксама ва ўступе ён акрэслівае, што гісторыя Беларусі, яна лагічна дзеліцца на перыяды. Гэтыя перыяды, яны звязаныя з тым, што змяняліся умовы і змяняліся кірунак развіцця грамадства. І ён вылучае 4 перыяды. Першы перыяд — гэта полацкі, другі — літоўска-беларускі, трэці — польскі і чацвёрты расійскі. Ось па такім дзяржаўніцкім крытэрыі, з такіх вось дзяржаўніцкіх пазіцыяў ён падыходзіць да падзелу гісторыі Беларусі на перыяды. У прынцыпе, такі падзел даволі лагічны. Ён гэта таксама апісвае, абгрунтоўваючы вылучэнне менавіта вось гэтых 4 перыядаў. Таксама ён кажа, што для гісторыі Беларусі вельмі важным аспектам з'яўляецца тое, што ў нашым грамадстве была шматканфесійнасць, а значыць, была прысутная і ўсходняя культура, і заходняя культура. На гэты конт мы можам звярнуцца да працы Ігната Абдзіраловіча, пра якую мы казалі, якая называецца «Адвечным шляхам». Таксама ён казаў, што заходняя, ўсходняя культуры, яны мелі свой уплыў, і паміж імі ішла барацьба. Хоць, канешне, Ігнатоўскі тут менш у філасофскім такім значэнні, а больш у такім рэальна канкрэтна гістарычным значэнні. Ён паказвае на прыкладах, як вось гэтая культура ўзаемадзейнічала. І пачынае ён з полацкага перыяду, кажа пра першых насельнікаў Беларусі, што гэта былі славяне, крывічы, драгвічы, радзімічы. Вось такая даволі стандартная, стандартны на сённяшні момант схема па славянскіх плямёнах, якія былі на тэрыторыі Беларусі. Дзіва такое для сучаснага чытача будзе, што ён пачынае гісторыю Полацка не з Рагвалода і Рагнеды, а з ранейшага перыяду. Ён кажа, што ў Полацку былі мясцовыя князі, пачынаючы з 862 году, калі ўзгадваецца горад, і што яны ўжо тады змагаліся за незалежнасць з Кіевам. І вось там узгадваюцца палачане, якія там змагаліся за Скольдам і Дзірам, кіеўскімі князямі. І вось князь кіеўскі Алег у пачатку 10 стагоддзя далучыў Полацак да кіеўскай воласці. Ён кажа, што ёсць воласць, а гэта тэрыторыя, якая прылягала да гораду, а ўжо за межамі воласці гэта тое, што ўжо князю канкрэтнаму удалося заваяваць, падпарадкаваць. Дык вось Полацк у час Алега ён страціў сваю незалежнасць. Кажа, мы не ведаем імёнаў гэтых князёў, але мы пэўна ведаем, што яны былі, таму што вось узгадваюцца палачане. Значыць, калі палачане, гэта значыць, полацкія князі. Ён таксама апісвае вось гісторыю Рагвалода, Рагнеды, барацьбы Владзіміра з Яраполкам. І ён кажа, што ад самага пачатку у Полацку быў вечавы лад. У гэтым сэнсе Полаччына, яна, напрыклад, адрознівалася ад Кіеўшчыны і адрознівалася нават ад Новгарада і Пскова. Чаму адрознівалася? Ён кажа, па-першае, што веча — гэта той інстытут, які меў даволі вялікія паўнамоцтвы ў полацкай дзяржаве. Паўнамоцтвы, якія палягалі ў тым, што ён мог мяняць князя. Цікавы момант, ён кажа, што князі полацкія, яны нават не мелі права жыць у самім горадзе. Яны павінны жыць былі вось у Бельчыцах за межамі гораду. Яны не маглі набываць нерухомасці асабістай у межах Полацку, каб не стварыць такога прэцэдэнту, што князь будзе нейкім чынам уплываць на працу веча. Веча гэта былі ўсе дарослыя мужчыны, не толькі з Полацку, але і з воласці, значыць, з прылеглых вясковых тэрыторыяў, вёсак, якія былі блізка да Полацку. Ён нават апісвае, як гэта адбывалася практычна. Ён кажа, што дзесьці ў цэнтры гораду быў такі вечавы звон, вялізны звон,
які склікаў усіх на вечар. І ўсе, хто быў у той час жыхары вёскі ці жыхары гораду, якія былі ў той час у горадзе, яны сыходзіліся на плошчу. І пасля вось ураднік Тысяцкі абвяшчаў, у чым справа, якую праблему яны будуць разглядаць, і адбывалася выказванне галасавання. Ён казаў, што часам нават даходзіла да боек. Такім чынам, шляхам бойкі большасць прымушала меншасць змоўчыць, каб выглядала так, што аднагалосна прымаюць рашэнне. Так вось, у чым адрозненне ад кіеўскага веча ці ад наўгародскага? Рэч у тым, што у Полацку была свая дынастыя. Рагвалодавічы, ён шмат цытуе, дарэчы, слова ад палку Ігоровым, вось там узгадваюцца унукі Рагвалодавы, і гэта дынастыя, яна была толькі ў Полацкім княстве. Калі, напрыклад, мы кажам пра Новгарад, то там былі Яраславічы. Яраславічы былі нашчадкі Яраслава Мудрага, брата Ізяслава Полацкага, сына Уладзіміра і Рагнеды. Дык вось, Яраславічы былі ў Кіеве і ў Новгарадзе. І, напрыклад, калі веча выганяла з Новгарада, то вось князь он мог пайсці ў Кіеўшчыну, папрасіць дапамогі і так далей. А калі веча выганяла, напрыклад, полацкага князя, то яму не было куды ісці, у яго не было ўжо магчымасці прасіць у некага дапамогі. І таму веча тут яно ад самага пачатку мела значна большы ўплыў, чым у іншых рускіх землях. Вось ён кажа, вось на Полацкай Русі веча яно вызначала гэты статус такі гораду і адрознасць яго ад усіх астатніх гарадоў суседзяў. Маецца на ўвазе гарадоў усходніх славянаў. Што яшчэ было важна? Ён казаў, што быў падзел у полацкай зямлі на людзей лепшых і людзей меншых ці людзей подлых. У тым сэнсе, што гэта былі такія арыстакраты, людзі лепшыя, а людзі меншыя ці людзі подлыя — гэта людзі, якія не мелі арыстакратычнае паходжанне, не валодалі маёмасцю і залежалі ад людзей лепшых. Ігнатоўскі пісаў, што паміж імі вялася такая барацьба, якая часам дэстабілізавала, сучаснай мовай кажучы, усю полацкую зямлю. Ну і вельмі цікавы момант ён прыводзіць такі, што кажа, што дзякуючы князю Усяславу Полацкаму, Полацчына узнялася на такую на вяршыню сваёй славы. Ён вельмі маляўніча апісвае, проста па-мастацку апісвае, як Усяслаў Полацкі ён апынуўся ў Кіеве, як ён з Кіева ўцёк, як ён не хацеў аддаваць Полацчыну нікому, як ён 57 гадоў кіраваў і фактычна заставаўся незалежным полацкім князем і вельмі магутным, далучыў шмат іншых княстваў да полацкай зямлі. І таксама ён апісвае вельмі цікавы момант, што нашчадак Усяслава Полацкага, таксама Усяслаў Васількавіч, ён лічыўся вельмі такім прагрэсіўным, як піша Ігнатоўскі, паступовым князем у канцы 12 стагоддзя. І пасля яго смерці ў 1180 годзе у Полацку ўтварылася рэспубліка, ўжо сапраўдная рэспубліка, у тым сэнсе, што з 1180 па 1190 год Полацкам кіравала ўжо не княская дынастыя, не князь, а кіравала арыстакратыя. Было выбрана 30 старшыняў, 30 прадстаўнікоў. І тут Ігнатоўскі, як чалавек з класічнай адукацыяй, ён прыводзіць адразу прыклад з Афінаў, Грэцыі. Ён кажа, што вось так у Элладзе пачыналіся рэспублікі ўсе, што калі такі княскі ці царскі перыяд ён скончыўся, то пачыналася рэспубліка ці такая арыстакратычная алігархія. Значыць, і Полацк перажываў тыя самыя працэсы. Вось гэтыя 10 гадоў, якія кіравала рада старшыняў, вось іх 30 старшыняў, яны былі добрай школай такога парламентарызму. Што датычыцца развіцця культуры ў беларускіх землях, то ён казаў, што з самага пачатку фактычна яна грунтавалася выключна на хрысціянстве. Хоць было вельмі моцнае паганства, але асвета і культура яны звязаны выключна з хрысціянствам. А што датычна Полацку, полацкай зямлі, то пачынаючы з Рагнеды, Ізяслава, гэта быў усходні кірунак хрысціянства, які прыйшоў з Візантыі. А што тычыцца тураўскага княства, то тут быў адначасова і ўсходні, і заходні. І ён прыводзіць князя Святаполка, тураўскага, сына Уладзіміра Кіеўскага, які ажаніўся з дачкой польскага караля Баляслава і запрасіў нямецкага біскупа Рейнберна. Такім чынам, вось гэты заходні альбо рымскі кірунак хрысціянства, ён пастаянна прысутнічаў на Тураўшчыне, як мінімум, а значыць і ў беларускіх землях. Ён называе такіх трох выбітных асветнікаў, якія былі ў Беларусі ў часы сярэднявечча, у часы полацкага перыяду. На першае месца ён ставіць Клімента Смаляціча, які жыў у Смаленску. Дарэчы, Смаленскі ён заўсёды піша як абсяг крывіцкай зямлі, а значыць вельмі блізкі да полацкага княства і вельмі блізкі да беларускай тэрыторыі.
Ён кажа пра Клімента Смаляціча. Чым знакаміты Клімент Смаляціч? Тым, што ён вельмі добра ведаў старажытную філазофію, старажытна-грэцкую філазофію. І ён спрабаваў нават Біблію тлумачыць перад гэтым, прачытаўшы кнігі Плятона, Арыстотеля. Ён завочна параўноўвае Клімента Смаляціча з Тамашом Аквінскім. І кажа, што вось гэта мысляр такога еўрапейскага маштабу. Пасля ідзе даволі такі насычаны расповед пра Кірылу Тураўскага. Ён пісаў, што гэта быў не проста тэарэтык, тэолог, а ён быў прамоўца. Ён быў чалавек такі залатавусны, які быў адным з найлепшых рытараў. І пасля сябе ён пакінуў шмат словаў, шмат пропаведзяў, па якіх мы можам казаць, што тэалагічная думка ў Беларусі яна дасягнула вышыняў. Трэцяя асоба, пра якую ён пісаў, это Еўфрасіння Полацкая. Ось тут маляўніча, што яна адмаўлялася быць жонкай чысці, стала нявестай Хрыстовай і заснавала такія школы перапісвання свяшчэнных кнігаў, як пісаў Ігнатоўскі. І ў гэтых школах гуртавалася, кшталтавалася беларуская эліта полацкага перыяду. За полацкім перыядам ідзе перыяд літоўска-беларускі. І вось тут яго вельмі цікавы момант. Літоўцы ці ліцвіны, ён іх называе так, гэта балцкае племя, якое жыло на даволі вялікай тэрыторыі. Як ён кажа, было літоўскае племя прусаў, літоўскае племя яцвягаў, літоўскае племя там земголаў, літоўскае племя куршаў, там літоўскае племя жамойтаў. Ось увесь балцкі арэал ён называе літоўцы ці ліцвіны. На самым пачатку яны былі раздробленыя, яны варагавалі паміж сабой, але апынулася так, што на ліцвінаў пачалі ціснуць з двух бакоў. З аднаго боку немцы, ну гэта я ўжо ў 13 стагоддзе пераходжу, а з іншага боку славяне, то бок полацкія князі. Ну не толькі полацкія, але ў першую чаргу полацкія. І вось ён апісвае гэту сітуацыю з утварэннем Вялікага княства Літоўска наступным чынам. Літоўцы, бачачы, што вельмі моцна слабее полацак, а ў іх ідуць наадварот кансалідацыйныя працэсы, што вось усе гэтыя плямёны яны пачыналі так ці інакш гуртавацца, і згуртаваў іх князь ці кунігас, як ён піша, Мендох, ну, так называе Міндоўга. Вось менавіта Міндоўг, ён захапіў тэрыторыю, якая была каланізавана славянамі. А менавіта гарады Навагрудак, сённяшні ці Навагародак, Горадню, Ваўкавыск, Здзітаў, зрабіў сваёй сталіцай Навагрудак, ось і захапіў частку полацкага княства. З гэтага моманту пачалося Вялікае княства Літоўскае. Ён кажа, што гэта адбылося прыкладна ў 1248 годзе. Але цікавы момант, што паводле Ігнатоўскага беларускія княствы яны стаялі на значна вышэйшым культурным узроўні, чым літоўскія плямёны. Хоць палітычна літоўцы ці вось это балцкія плямёны дамінавалі, але культурна дамінавалі беларусы. Значыць, палітычная дамінацыя была ў літоўцаў, а культурная дамінацыя ў беларусаў. І адпаведна таму перыяд называецца літоўска-беларускі. Кажа, што вось дамінавала беларуская мова, дамінавала беларуская культура, і самі літоўскія князі, яны жаніліся з беларускамі, і фактычна беларусы складалі такую вельмі важную частку вось гэтага перыяду. Ён кажа, што вось якраз это перыяд беларускай дзяржаўнасці, што Беларусь мела сваю незалежнасць. Незалежнасць, якая перайшла з полацкага княства ўжо ў Вялікае княства Літоўскае. У Вялікім княстве Літоўскім ён шмат апісвае князёў розных, спыняецца на княжанні Войшалка, пазней Гедеміна, Альгерда, Кейстута, апісвае барацьбу Кейстута з Егайлам. І вось спыняецца на Егайлу і на Крэўскай уніі 1385 году. Ён піша, што ў гэты момант палякі, якія перажывалі не лепшыя часы, яны вырашылі падпарадкаваць ці прынамсі зрабіць саюзнікам Вялікае княства Літоўскае, навязаўшы яму вось пэўныя такія умовы уніі. Палякам патрэбна была дапамога супраць тэўтонскага ордэну, супраць тэўтонскага і ливонскага таксама. І тут, канешне, мы прыходзім да такой вельмі цікавай ідэі Ігнатоўскага, калі ён кажа, што на паперы сапраўды Ягайла згадзіўся на польскія ўмовы. Але чаму ён згадзіўся? Таму што была міжусобная барацьба ў Вялікім княстве Літоўскім. Ён змагаўся з Вітаўтам. Вітаўт, які ўцёк з Крэўскага замка, дзе ён быў у вязніцы, вось выкарыстаўшы ўмовы гэтай грамадзянскай вайны, Польшча накінула свае ўмовы юрыдычна, што Вялікае княства Літоўскае станавілася згодна з актам гэтай уніі ў падпарадкаванае становішча да Польшчы.
Аднак гэтыя ўмовы не выконваліся. І ён піша, што Вітаўт ён цвёрда стаяў на самастойнасці Вялікае княства Літоўска, была дасягнута вялікая перамога пад Грунвальдам, і Вялікае княства Літоўскае, яно фактычна на працягу усяго гэтага перыяду яно было самастойным. Маецца на ўвазе перыяду да Люблінскай уніі 1569 году. Але што адкрыла Крэўская унія? Крэўская унія адкрыла магчымасць польскага ўплыву, ці нават шырэй заходняга ўплыву на Вялікае княства Літоўскае. І заходні ўплыў ён адбіўся прынамсі ў тым, што ў 1447 годзе вялікі князь літоўскі Казімір Ягайлавіч, сын Ягайлы, ён выдае прывілей беларускай шляхце, вось так піша Ігнатоўскі. І гэты прывілей быў нешта накшталт вялікай хартыі вольнасцяў, якую выдаў кароль Джон Беззямельны ангельскай шляхце ў 1215 годзе. Вось гэты прывілей Казіміра, вялікай хартыі вольнасці, ён параўноўвае проста. Это паказвае разуменне Ігнатоўскім, што тыя працэсы, якія адбываліся ў заходняй Еўропе, тыя ж працэсы адбываліся і ва ўсходняй Еўропе, у тым ліку і ў Беларусі. Кажа, што вось нарадзілася тое саслоўе, якое абмяжоўвала ўладу караля. І што кароль ён не мог здабыць падаткаў, ён не мог парушыць чыесьці там межы і гэтак далей без згоды шляхты. А шляхта, каб выказаць сваю згоду ці нязгоду, ёй патрэбны быў нейкі орган. І вось так утвараецца Сойм Вялікае княства Літоўска. Пасля ён апісвае судебнік Казіміра 1468 года. Ён кажа, што ўсе вось гэтыя прывілеі, судебнікі ўсе выдаваліся па-беларуску. Гэты судебнік ён таксама стварыў прававыя асновы існавання такой канстытуцыйнай монархіі. І вось гэта яшчэ напярэдадні новага часу, у 15 стагоддзі, Вялікае княства Літоўскае, яно эвалюцыянуе па шляху полацкага княства. Зноў жа вось гэта падкрэсліваецца, што моцны культурны ўплыў ён перарастае ў палітычны ўплыў. Вось гэты заходнія ўплывы, якія ішлі з Польшчы, у тым ліку і магдебургскае права, якое прыйшло з Нямецчыны праз Польшчу, яно робіць палітычнае жыццё Вялікае княства Літоўскага ўсё больш і больш складана. Наступны такі вялікі перыяд, які ён адносіць, гэта перыяд рэфармацыі. Ён шмат увагі надае перыяду рэфармацыі. Ён кажа, што вось была такая праблема, якая у Вялікім княстве Літоўскім палягала ў тым, што былі моцныя заходнія каталіцкія ўплывы і моцныя ўсходнія ўплывы. І рэфармацыя яна прыйшла вось у такі час, калі гэтыя дзве партыі, такія барацьба паміж імі, яна абвастрылася. Это 16 стагоддзе, ён кажа пра мяцеж Міхайла Глінскага і гэтак далей. Ён даволі шчыльна апісвае палітычную гісторыю супрацьстаяння з Масквой, і разам з тым пагроза паланізацыі, вось усё гэта. І ў гэты момант прыходзіць ідэя рэфармацыі. Ён кажа, што ідэя рэфармацыі захапіла беларускую шляхту. І ў 16 стагоддзі беларуская шляхта па сутнасці робіцца шляхтаю пратэстанцкую. Ён нават прыводзіць лічбы, што ў Наваградскім ваяводстве з 600 шляхецкіх сем'яў толькі 16 засталіся ў веры продкаў, як ён піша. Гэта значыць, што усе астатнія яны перайшлі, і каталікі, і праваслаўныя, яны перайшлі ў пратэстантызм. Пратэстантызм прымае Мікалай Радзівіл Чорны. Ён, дарэчы, даволі так грунтоўна апісвае Мікалая Радзівіла Чорнага, Васіля Цяпінскага, патрыёта Вялікага княства Літоўскага і патрыёта беларускай культуры Вялікім княстве Літоўскім. Апісвае Сымона Будна, Францыска Скарыну, вось усю гэту плеяду слынную 16 стагоддзя. На гэтым вось ён спыняецца. Аднак рэфармацыя яна пацярпела паразу, сутыкнуўшыся з контррэфармацыяй, сутыкнуўшыся з каталіцтвам, як піша Ігнатоўскі. У чым сутнасць гэтай паразы? Першае, рэфармацыя яна вельмі мала увагі звяртала на нацыянальнае пытанне. У тым сэнсе, што яна не ішла ў нізы народу, не ішла да мяшчанаў, да сялянаў, але яна была выключна такой арыстакратычнай. Як пісаў Ігнатоўскі, што не было ў нас свайго ні Марціна Лютера, ні Жана Кальвіна, вось такой асобы не светскай, як Мікалай Радзівіл Чорны, бо ён не быў асобай царкоўнай, ён быў асобай светскай. Вось такога маштабу, як Лютер, Кальвін ці там Цвінглі, царкоўнай асобы ў Беларусі не аказалася. Гэта быў адзін момант. І таксама той момант, што пратэстанты яны былі разбітыя на шэраг кірункаў, што было шмат кірункаў і не ўдалося стварыць адзінай дактрыны ў той час, калі каталіцкая царква выступала як адзінае маналітнае цэлае. Таксама ён кажа, што пратэстанты занядбалі такую сферу, як адукацыя. І вось гэту сферу якраз падхапілі езуіты. Яны ўвайшлі ў гэту сферу, з'явіўшыся ў Беларусі з 1569 году. І вось пачынаючы з такіх з 15 вучняў у Віленскім калегіуме, гэта быў час рэфармацыі, і ні пратэстанты, ні нават праваслаўныя, а праваслаўную царкву таксама ахапіла рэфармацыя, не хацелі аддаваць дзяцей у езуіцкі калегіум. І там на пачатку было вельмі шмат такіх знакамітых прафесароў і так далей, якія вучылі толькі 15 вучняў.
Але з цягам часу праз узровень адукацыі, праз адносіны, праз перспектывы колькасць вучняў павялічвалася. І такім чынам, вось так ці інакш, але палітычная рэфармацыя прайграла, пасля прайграла і культурна. І як пісаў Ігнатоўскі, што вось гэта быў такі шанец злучыць у адзінае цэлае рэлігійна падзелены народ, і гэты шанец не быў выкарыстаны. Што паслужыла прычынай палітычнай паразы рэфармацыі? Яшчэ адна падзея — гэта Люблінская унія. Калі Вялікае княства Літоўскае вяло цяжкую вайну з Масквой, з Іванам IV, і гэтым момантам скарысталася Польшча. Польшча навязала свае ўмовы і прымусіла Вялікае княства Літоўскае падпісаць яўна невыгадную для ліцвінаў унію. І гэта унія, яна прывяла да паланізацыі і да страты шляхты. Шляхта яна перастала быць беларускай і стала польскую, таму што бралі польскія вольнасці, пераймалі польскія звычаі, польскую мову. А калі перайшлі ў каталіцызм, беларуская шляхта фактычна стала шляхтай польскай. Ён кажа, што праз некалькі пакаленняў гэтыя ўжо прадстаўнікі, яны цалкам дэнацыяналізаваліся і былі страчаныя для беларускага народу. І такім чынам з 1569 года пачынаецца польскі перыяд. Польскі перыяд у асноўным у Ігнатоўскага пісаны змрочнымі фарбамі. Маецца на ўвазе перыяд з 1569 до 1795 года, час існавання Рэчы Паспалітай. У гэты перыяд хоць і ішла барацьба за незалежнасць, але ўсе стратэгічныя пазіцыі, ўсе стратэгічныя вышыні былі страчаны на карысць палякаў, хоць існаваў і літоўскі статут, хоць існавала і асобнае войска, і асобныя грошы, і асобныя межы і так далей, але культурна, ідэйна польскасць яна пачала перамагаць. І гэта прывяло да такіх вельмі негатыўных наступстваў. Ён вельмі добра і дасканала апісвае палітычную сістэму Рэчы Паспалітай. Тут проста гэта цікава чытаць. Ён апісвае, як працаваў Сойм, як працаваў Сенат, як працавала каралеўская рада, функцыі паўнамоцтвы караля, што кароль у Рэчы Паспалітай фактычна ён выконваў прадстаўнічыя функцыі. І па сутнасці, па назве гэта была рэспубліка, Вялікая Еўрапейская рэспубліка. Ён апісвае войны з Масквой, ён апісвае войны з туркамі, ён дае характарыстыку розным каралям, прыводзіць прамову Мялешкі, напрыклад, кажа, што пры Жыгімонце першым старым там было добра, таму што, як піша Ігнатоўскі, Літва і Беларусь, яны квітнелі сваёй культурай, сваёй мовай, а ўжо пры Жыгімонце III, у канцы 16-го, пачатку 17-го стагоддзя гэта ўжо цалкам сітуацыя перамянілася і адбывалася такая паланізацыя беларускай шляхты. І ён кажа, што асноўная прычына гібелі Рэчы Паспалітай — это тое, што сама Рэч Паспалітая яна згніла знутры. Шляхта пачала карыстацца соймам як такім эгоістычным інструментам. Кажа, на соймах рэдка абмяркоўваліся агульнадзяржаўныя справы. Асноўна абмяркоўваліся агульнашляхецкія справы, што шляхецтва яно зрабіла фактычна касту са шляхтай. Вось эта каставасць і коснасць мыслення яна прывяла да таго, што ніякія прагрэсіўныя ідэі, ніякія прагрэсіўныя рэформы яны не маглі прабіцца вось праз гэты сойм, які меў асноўную ўладу Рэчы Паспалітай, ключавую ўладу. Ён, дарэчы, апісвае, як праходзілі соймы, як яны склікаліся 2 разы на год, там кароль іх склікаў, 1,5 месяца адбывалася гэта паседжанне, пасля раз'язджаліся паслы соймавыя ў свае паветы, склікалі соймікі, справаздачыліся па сваіх інструкцыях, як там прадстаўнікі рознай шляхты яны ўзаемадзейнічалі паміж сабой, як выбіралі караля. От ён апісвае выбары там Генрыха Анжуйскага, які стаў каралём Рэчы Паспалітай праз 6 месяцаў уцёк, а ён спаборнічаў на выбарах з Фёдорам Івановичам, сынам Івана IV Маскоўскага. Вот усе гэтыя перыпетыі ён апісвае вельмі цікава. І ён кажа, што Люблінская унія паклала пачатак заняпаду Беларусі, а Берасейская царкоўная унія давяршыла. Таму што унія яна была прынята як такі крок па завяршэнню паланізацыі, па завяршэнню контррэфармацыі, што рэфармацыя ўжо была пераможана, і таму вось была заключана унія, якая была такім крокам да далейшай дэнацыялізацыі беларускага грамадства. І не толькі шляхты, але ўжо і мяшчанаў, і сялянаў. Ён вельмі, дарэчы, добра апісвае становішча і мяшчанаў, і сялянаў у Рэчы Паспалітай. Паказвае сістэму запрыгоньвання, і паказвае таксама перавагі магдыбургскае права. Ён кажа, што гарады так ці інакш яны мелі свабоду, хоць і абмежаваную, але свабоду мелі гарады. Ён апісвае вось войны з маскоўскай дзяржавай, вось паўтарусь, войны 16-го і войны 17-го стагоддзя. І ўрэшце рэшт, 18-го стагоддзя ў яго вельмі дакладна апісаны вось гэты працэс падзелаў Рэчы Паспалітай. Вельмі моцна так спыняецца на паўстанні Касцюшкі,
касцюшкі на той барацьбе, аднак кажа, што вот, на жаль, у Рэчы Паспалітай не знайшлося дастаткова прыхільнікаў, якія бы адстаялі гэту дзяржаву, таму што дзяржава была у такім становішчы не вельмі добрым з гледзяча таго, што Польшча дамінавала, каталіцызм дамінаваў. Ён кажа, што было забаронена пераходзіць з каталіцызму там у іншыя веравызнанні, што польская мова стала з 1697 году афіцыйнай мовай і Вялікага княства Літоўскага, што іншадумцы яны звярталіся ўжо да замежных дзяржаваў па дапамогу. Праваслаўныя звярталіся да Расіі, пратэстанты да Прусіі звярталіся. Гэтыя ўнутраныя ўціскі і вось гэта расколатасць грамадства яны прывялі да краху Рэчы Паспалітай. Пасля падзелаў Рэчы Паспалітай Беларусь была далучана да расійскай імперіі, і як пісаў Гнатоўскі, сітуацыя на лепшай не стала для большасці сялянства. Сялянства яно патрапіла з такога польскага прыгнёту ў прыгнёт рускі. Што датычыцца шляхты, то шляхта на першых парах до паўстання 1830 году паводле Гнатоўскага нават не адчула, што там было, што засталася вось эта прапольская палітыка. Адзінае, што дзяржавы сваёй не было ўжо. А так і Павел I, і Александр I, расійскія імператары, яны падтрымлівалі і паланізацыю, і падтрымлівалі каталіцкае духавенства і гэтак далей. Сітуацыя змянілася толькі пасля паўстання 1830 году. Паўстанне прывяло да рэзкай змены курсу расійскай імперіі. Вось Мікалай I, ён ужо бярэ курс на русіфікацыю. І вось паводле Гнатоўскага паланізацыя змянілася русіфікацыяй. Быў знішчаны універсітэт у Вільні і пераведзены ў Кіеў. Было знішчана дзеянне літоўскага статут. Была абмежавана дзейнасць каталіцкай царквы, ну і шэраг іншых такіх рэчаў, пра якія не пісаў Гнатоўскі. Ён казаў, што паўстанне 1863-1864 гадоў адрозніваецца тым, што польская шляхта, маецца на ўвазе спаланізаваная беларуская шляхта, яна звярталася да мужикоў беларусаў ужо па-беларуску. Ён кажа, што з'явіліся беларускія друкі і так далей, але ўсё адно яшчэ гэта былі заклікі да аднаўлення Рэчы Паспалітай. Яшчэ не было ўласна беларускай думкі. Хоць у канцы расійскай імперіі ўжо з'яўляецца беларускі нацыянальны рух і з'яўляецца беларуская думка. Ён кажа, нават людзі польскай культуры, якія былі нават у Віленскім універсітэце ў пачатку 19 стагоддзя, яны ўжо сталі прадвеснікамі беларускага нацыянальнага адраджэння. Таму што беларускае нацыянальнае адраджэнне гэта было тым грунтам, які даваў сілу прадстаўнікам спольшчана шляхецкага саслоўя. Сілу ў якім сэнсе? Сілу ў тым, што яны адчувалі еднасць з народам. Таму што асноўная праблема была, якая вырашалася гістарычна падчас усёй расійскай імперіі, гэта тое, што падзелены народ. Фактычна існавалі два народы. Адзін народ польска-шляхецкі, другі беларуска-праваслаўны. Ці беларуска-уніяцкі, пасля беларуска-праваслаўны. І вось гэта аб'яднанне, злучэнне вакол беларускай ідэі адбывалася праз барацьбу з паланізацыяй, з русіфікацыяй. Што ў выніку? Гнатоўскі ён падсумоўваў гісторыю Беларусі тым, што па-першае, для беларусаў важна ўвогуле ведаць тыя моманты гісторыі, ключавыя моманты гісторыі, памылкі нашых продкаў і іхныя моцныя бакі для таго, каб жыць далей. Што, фактычна напісаў, што гэта праца напісана ім дзеля будучыні, таму што будучыня яна таксама вынікае з гісторыі. Ён напісаў шэраг такіх выразных апісанняў асобаў, дзейнасці асобаў, як там Скарына, Касцюшка, паказаў там дзейнасць вялікіх князёў літоўскіх, пісаў некалькі бітваў, як адбывалася, напрыклад, вызваленне паўднёвых сучасных украінскіх земляў ад татараў князем Альгердам у сярэдзіне 14 стагоддзя і гэтак далей. Для нас важна тое, што Ігнатоўскі ён зыходзіў з таго, што вельмі важнае і вельмі сутнаснае пытанне культурнай цывілізацыйнай парадыгмы, якой жыве народ. Ён казаў, калі ў полацкім княстве здольны беларускі народ даць сваю культурную эліту і такіх мысляроў еўрапейскага ўзроўню, калі ў літоўска-беларускі перыяд зноў жа нацыянальныя мысляры, нацыянальная думка яна квітнела, то ўжо ў польскі перыяд і ўжо ў расійскі перыяд з гэтым было значна цяжэй. А вось культурная матрыца яна вызначае ўсё. І культурная матрыца яна у гісторыі Беларусі некалькі разоў мянялася. Мянялася ў якім сэнсе, што от была там паланізацыя, была русіфікацыя, ідзе беларускае нацыянальнае адраджэнне. Але важны момант, што ніякая іншая ідэя у сэрцы беларуса не адгукаецца гэтак жа цёпла, як ідэя беларуская. Вось у гэтым сэнсе ён так выразна пісаў. Выразна ён таксама казаў пра тыя моманты, якія звязаны з рэлігіяй. Хоць ён быў чалавекам
таким левых поглядаў, сацыялістычных поглядаў, ён разумеў, што хрысціянства, культура, канфесійная гісторыя, яна вартая вывучэння і вартая разумець яе ўплыў на гісторыю Беларусі. Увогуле не толькі на гісторыю Беларусі, але ў прынцыпе як чыннік гістарычнага працэсу, што без апісання гэтага немагчыма нейкім чынам зразумець гістарычныя працэсы. І в этом сэнсе ён акрэсліваў сваё стаўленне. Падкрэсліваў значэнне рэфармацыі, казаў, што, канешне, было такой навінкай, але разам з тым навінкай, якая давала адказы на многія пытанні гістарычныя, якія стаялі перад тагачасным грамадствам, якія працягвалі стаяць пазней. Кароткі нарыс гісторыі Беларусі, я ўжо казаў, што першае выданне гэта 1919 год, пасля у 21 годзе вельмі цікавы момант, што ў 21 годзе, калі адбыўся ўжо падзел на заходнюю Беларусь і ўсходнюю Беларусь, гэтая кніжка выйшла і ў Вільні, і ў Менску, якія былі ў розных дзяржавах. Трэцяе выданне, яно адбылося ў Менску ў 1926 годзе і чацвёртае выданне ў Вільні ў 1927 годзе. Пасля гэтага ўжо аж у 90-е гады была перавыдадзена гэта кніжка. У Савецкім Саюзе доўгі час яна не перадрукоўвалася, фактычна. Яе проста не ведалі, не былі знаёмыя некалькі пакаленняў беларусаў, але сёння яна абсалютна даступная і варта яе прачытаць, каб зразумець увогуле хаду беларускай думкі. Таму што Ігнатоўскі гэта ўсё ж прафесійны гісторык і чалавек, які знаёмы з гістарычнымі крыніцамі. Плюс чалавек, які добра ведаў замежныя мовы, мог там і нямецкія хронікі чытаць, мог чытаць нешта па-грэцку, на лаціне. Чалавек шырокага кругагляду. У прынцыпе, гэта гісторыя Беларусі напісана у еўрапейскім кантэксце. Пастаянна параўноўвае з тымі працэсамі, з'явамі, якія былі у агульнаеўрапейскім маштабе. Ён імкнуўся паказаць у тым гістарычным кантэксце, у якім адбываліся гэтыя падзеі. Ён не пісаў, што гэта нешта адбывалася ў вакууме гістарычна. Гісторыя Беларусі, а больш нічога не было не. Значна шырэй. І тады значна лепш разумеецца, што і як з гэтага ўзнікала. Для яго вельмі важны момант гэта інстытуты, развіццё інстытутаў. Інстытут парламентарызму, інстытут вялікага князя, пасля караля ён апісвае, як яны развіваліся. Для яго вельмі важны культурныя гэтыя такія працэсы, статус мовы, якія помнікі былі на ёй створаны, літаратурная мова, мова перакладу Бібліі, можа пра Скарыну кажа, што гэта ж вялізнае дасягненне, што святое пісьмо стала блізкае для простых людзей. Апісвае сацыяльную гісторыю. Гісторыя шляхты ёсць, гісторыя мяшчанства ёсць гісторыя сялянства. Ён паказвае змены ў заканадаўстве. Ён характарызуе эпохі. Ён кажа, чым адна эпоха адрознівалася другой, чым адрознівалася мысленне людзей. І ў прынцыпе, прачытанне гісторыі вучыць мысліць гістарычна па-беларуску. Таму раю азнаёміцца з гэтым выданнем. Я думаю, што кожны, хто прачытае кароткі нарыс гісторыі Беларусі, не пашкадуе, але наадварот узбагаціцца. Дзякуй за ўвагу.